Так, запись пошла. Вот, расскажите для начала об науке астрохеологии, что это такое и чем она занимается. Астроархеология занимается вивченням старожитних астрономічних об'єктів, тому що ще навіть у самі старожитні часи люди імкнулися неяк даследовать свой календар, как ведать важнейшие календарные даты, и заходячи з этого так само дати початку паляўнічага сезону або даты початку нейкіх аграрных прац, калі з'явілася земляробства. І самым ярким прыкладам астроархеологіі, вядомай нават па папулярнай літаратуры, з'яўляецца даследаванне Стоунхенджа ў Англіі, які, як доказана, быў старажытнай астрономічнай абсерваторыяй. А вот скажите, пожалуйста, как давно вы занимаетесь астрохеологией и развита ли эта наука вообще в Беларуси? Не развита, потому что у нас ей мало кто занимается, и для того, что таких ярких открытий, які можна було порівняти з відкриттями в некоторих інших країнах, покуль нема. Я так само займаюся не виключно ёй, а тільки спадарожна. Калі з сярэдзіны 80-х гадоў у мяне пачалося супрацоўніцтва з геолагамі, таксама нашай акадэміі навук па вывучэнню культавых і ўвогуле сакральных камянёў, то тады я даведаўся, што геолаг Эрнст Ляўкоў адкрыў цікавы аб'ект на паўвостраве возера Янова пад Полацкам. І адразу у прэсе гэты аб'ект ахрысцілі беларускім Стоунхенджам. Я там таксама у хуткім часе тады пабываў, праводзіў шурфоўку, але культурнага пласту там не аказалася. І тады я звярнуў увагу, што гэты аб'ект з камянёў можа быць звязаны з гарадзішчам, якое знаходзіцца насупраць яго на супрацьлеглым беразе возера. Так. А вообще по Беларуси сколько таких объектов, которые можно отнести к астрохеологическим? Дешмат. Вось Янова возера, ну і яшчэ у 20-е гады вышла аповесць Вацлава Ластоўска «Лабірынты», якую б я пажадаваў аднёс да аповесцяў гіпотэз, кшталту, як маладзейшаму пакаленню ў 70-е гады добра вядома былі раманы гіпотэзы Казанцева, у якіх ён выказваў у мастацкай форме свае нейкія тэорыі. Дык вось і аповесці «Лабірынты», там Ластоўскі выказвае свае погляды на старажытную духоўную культуру беларусаў. І у адным месцы ён згадвае, што яшчэ ў 19 стагоддзі на востраве Богінскае возера, это в сучасным Браслаўскім раёне, была старой веры бажніца, у якую праз вакенца прамень сонца падаў роўна ў поўдзень. Правда, эта старой веры бажніца была узарвана царскімі войскамі ў час задушэння аднаго з паўстанняў. І таксама там згадвае мегалітычнае збудаванне з камянёў каля вёскі Скрыгалава, мазырскага павета. Так, спасибо. А озеро Яново в дальнейшем как перспективное, но оно является перспективным как объект изучения? Или там все, что можно, уже сделано? Не ўсё. Я там чисто археалагічныя працы правёў, наколькі можна, даследаваў тое гарадзішча, на якое нацелена адно з будаванняў
того беларускага асноўных хеджа калі казаць умоўна, але самі тыя каменныя збудаванні яшчэ патрабуюць больш дэталёвага вывучэння, нанясення на дакладны план, вызначэння розных азімутаў накіраванасці і так далей. А вот в плане сооружения на озере Яново можно считать, что доказано, что оно выполняло функции именно астрономической обсерватории, или это еще не доказано? Конечно, на вообще 100% нельга быць упэўнены, але я мяркую, што пераважна можна гэта лічыць у значнай меры доказаным, тому што зрэшты на озеры Янова там шмат каменных збудаванняў. Вось эта экспедыцыя, якая сёлета была уфолагаў, там яны нанеслі на карту 16 таких збудаванняў з камянёў. А я займаўся толькі адным, якое у выглядзе літары П, складзенай з валуноў, і усе бакі этой літары П маюць аднолькавую даўжыню, і яна накіравана адкрытым сваім бокам на паўночны захад. А вось перакладзена этой літары П нацелена на паўночны ўсход, і якраз у тым накірунку, куды яна нацелена, знаходзіцца гарадзішча пачатку нашай эры. Я лічу, што это гарадзішча якраз звязана было, утварала адзін комплекс з гэтым П-падобным збудаваннем. Так, а по каким азимутам уже определено точно, на какие важнейшие астрономические события ориентирован комплекс камней в Яново? Раней меркавалася, што такое падобнае збудаванне звязана са святкаваннем купальня. І нябожчык Ляўкоў пісаў, што яно сваім адкрытым бокам нацелена на азімут заходу сонца на купальня. Але я больш звярнуў увагу, што гэта перакладзена, якая нацелена на гарадзішча, яна не супадае з азімутам заходу сонца у час купальні, таму што там мной асабіста аднойчы была прасочана, давялося там быць якраз на купальня у тым месцы. Але я выказаў іншую гіпотэзу, што там яна была звязана не з купальнем, а больш раннім святам. І такі азімут ёсць у святаў у канцы траўня, пачатку чэрвеня. Калі звязваць гэта з народнымі або хаця б царкоўнымі святамі і паспрабаваць звязаць з вядомымі святамі календара яшчэ язычнікаў у розных частках Еўропы, то хутчэй за ўсё гэта трэба улічваць найперш, што возера называецца Янова. Яшчэ Ляўкоў меркаваў, што назва перайшла ў часы хрысціянства у сувязі з тым, што там святкавалі купальня, якое супадае з хрысціянскім святам Яна Хрысціцеля. Я таксама мяркую, што гэта язычніцкае свята супадала з адным святам у годар Яна, але не з купальскім, а ёсць свята знаходкі галавы Яна Хрысціцеля, якое па грыгорыянскім календары святкуецца цяпер 25 траўня, а па юліянскім 7 чэрвеня. І у язычнікаў, прытым у розных канцах славянскага свету, як у польскім Памор'і у пачатку 12 стагоддзя, так і у Новагародскай губерніі 19 стагоддзя было вядома старажытнае свята, якое адзначалася 4 чэрвеня.
Ну, у Новгородській губернії воно називалося святом Угодар Ярили, а ось у польському Помор'ї тогочасні місіонери, які згадували в своїх записках це свято, не згадали Угодар, якого язичницького бога воно було. Ну, так само, я міркую, близько по функціях до Ярили. У античному же світі так само у этот день отзначалося свято угода Геркулеса Стража. Так что відавочно это еще можно мерковать, навіть, что за огульноевропейским сакральным календаром звязано такое святкування в этот период. А комплекс Новоозерьянова, он поддается датировке, его можно отнести к какой-нибудь эпохе? Коли самих каменів, як я згадував, в час шурфовки ніяких матеріалів знайдено не було, тому продатувати його непосередньо немагчимо, але можна продатувати по тим городищам, яке входило в один комплекс з тим каменним збудуванням, а городище датується початком нашої ери. Так, все. Пока что